Ураджай магілёўскага льну сёлета можа стаць адным з лепшых у рэспубліцы. Культуру ўбралі, ці, як кажуць аграры, паднялі больш, чым на палове плошчаў. Паралельна працягваецца нарыхтоўка льно трасты. Поспех яе залежыць цяпер ад надвор'я. Нашы корэспандэнты завіталі ў гурадскі раён, каб паназіраць за працэсам пераўтварэння расліны ў влакно. Дзеля эстэтыкі здымку льну вядома лепей рабіць, калі ён квітнее блакітам. Цяпер гэта ўжо льно траста, сыравіна для будучай кашулі ці бялізны. На кожным з палёў вобласці кіпіць карпатлівая праца, каб якасна зняць культуру з поля, прасушыць і спрасаваць. Некалькі дзесяткаў машын працуюць адначасова, і як вынік, за Магілёўшчыны адзін з лепшых і якасных ураджаяў льну ў краіне – 33 цэнтніры з гектара. Хоцімскі раён падняў лён на 90% плошчу, Мсціслаў на падыходзе. Это трудоемкая, это культура считается, это на уровне, это и свеклы сахарные в основном, она требовательна и к почве, это когда сеем особенно, это есть вопрос, это в подворье площадей, это по всему району, это подбираем площади. Ну и по уборке, да, конечно, это не только это нужно это повытеребить этот лен, но нужно его еще это и позаготовить, и свести на завод. А на заводе культуры шакают с потребным процентом вильгати, прыгожую, не надто долгую, але и не короткую. Только такая может переутвориться у волокно. Для того, чтобы само производство работало в течение года стабильно, необходимо 7 тысяч тонн льнотрясты. Урожай, который в этом году вырос на площадях, позволяет, значит, собрать это количество и полностью обеспечить измеченную работу предприятия и выполнение государственного заказа. У гаспадарках в области нарыхтавалі больш за 15 тысяч тонн трасты. Пасля апрацоўкі валакно рыхтуюць да далейшай адпраўкі на перапрацоўку. Галоўны пакупнік Орша амаль 60% застаецца на радзіме. Астатнія 40% – экспорт. Якасць гатовай льняной тканіны залежыць ад паспяховасці ўсіх этапаў вытворчасці. Седа Каспарова, Александр Тарасаў, навіны, рэгіён.